Надвор'е на тэрыторыі Беларусі ў чацвер 15 лістапада будзе вызначаць няўстойлівая паветраная маса. Увага, месцамі на дарогах краіны чакаецца галалёдзіца. У Брэсце ўначы невялікія ападкі, дождж, мокры снег, плюс 1, удзень без істотных ападкаў плюс 8. У Гродні ўначы невялікія ападкі, дождж, мокры снег, 1 цяпла, удзень плюс 7 без істотных ападкаў. У Віцебску ўначы часам ападкі мінус 5, удзень невялікія ападкі, дождж, мокры снег, 2 цяпла. У Магілёве ўначы часам ападкі мінус 4, удзень плюс 2, прагназуюцца невялікія ападкі, дождж, мокры снег. У Гомелі ўначы часам ападкі мінус 2, удзень 3 з плюсам, невялікія ападкі, дождж, мокры снег. У Мінску ўначы кароткачасовыя ападкі, мокры снег, дождж, мінус 2, удзень плюс 2 градусы і без істотных ападкаў. У бліжэйшыя дні ў сталіцы ў пятніцу без істотных ападкаў плюс 2, у суботу каля нуля і без ападкаў. Надвор'е ў суседніх краінах. У Маскве каля нуля, у Вільнюсі 6 цяпла, у Варшаве плюс 9, у Кіеве каля нуля. Надвор'е ў Заходняй Еўропе. У Парыжы плюс 12, Берліне 9 вышэй за нуль, у Рыме плюс 15, у Вене 8 цяпла.